Дзень добры. З 25 до 27 красавіка Александр Лукашенко будзе знаходзіцца в Китаі. Дакладней, ён ужо там, дзе, калі верыць ягонай прэс-службе, калі верыць афіцыйнаму тэлеграфнаму агенству Белта, то Александр Лукашенко будзе браць удзел у працы форума «Пояс і путь». Гэта ўжо другі падобны форум дастаткова высокага ўзроўню прадстаўніцтва, на які з'язджаюцца кіраўнікі дзяржаваў, што тым ці іншым чынам залучаныя ў кітайскую праграму «Адзін пояс, адзін шлях». Так, гэта магчыма, гэта фармальна прычына паездкі. Але тут ёсць некалькі цікавых акалічнасцяў. Першае, урадавая дэлегацыя, она паехала значна раней. Урадавая дэлегацыя в Кітаі уже некалькі дзён, і прычым самы пік падпісання двухбаковых дамоўленасцяў ён прайшоў без Лукашенко, ён прайшоў 24 числа. Ну, той, хто жыве в Беларусі, разумее спецыфіку, што звычайна любыя міжурадавыя пагадненні, любыя больш-менш буйныя кантракты, яны праходзяць у прысутнасці першай асобы дзяржавы, таму што Александру Григорьевичу трэба прадэманстраваць лішні раз эфектыўнасць сваёй работы. Сыходзячы з гэтага, дастаткова дзіўна, што урадавая дэлегацыя ўжо там, Лукашенко быў яшчэ ў Мінску. І другое, што дзіўна, гэта тое, што сама інфармацыя па паездке Александра Лукашенко в Китай, яна з'явілася за дзень да адлёту, 24 числа. Пра што гэта сведчыць? Гэта сведчыць пра тое, што Александр Лукашенко пачаў збірацца раптоўна на гэтую канферэнцыю, гэта вельмі можа быць, што ягоны ўдзел не быў запланаваны, але тым не меней, ён паляцеў і за сённяшнюю раніцу ён уже паспеў сустрэцца з Сі Цзіньпінем і з прэзідэнтам Узбекістана, з якімі ён абгаварыў цэлы шэраг пытання двухбаковага супрацоўніцтва. Прычым кітайскі бок, напрыклад, ён запэўніў ва ўсебаковай падтрымцы з боку Беларусі любых пачынанняў Кітая, а з Узбекістанам пагаварылі пра магчымы абмен тэхналогіямі. І вось тут узнікае пытанне, навошта Лукашенко раптам паляцеў у Кітай? Якія мэты перад ім стаяць? У прынцыпе, калі задумацца і калі паглядзець крышку шырэй на тое, што адбываецца вакол Беларусі на працягу апошніх 10 месяцаў 6-7, то можна сказаць, што гэтая прычына належаць на паверхні. Давайте пачнем з самай апошняй, самай найноўшай. Найноўшая прычына гэта нафтагазавы канфлікт. А менавіта гэта падача нафты нізкай якасці на тэрыторыю Рэспублікі Беларусь. Нагадаю, што беларускія НПЗ вымушаны былі рэкордна знізіць аб'ёмы вытворчасці. Яны фактычна на сёння змагаюцца за выжыванне, калі можна так сказаць, альбо за то, каб застацца ў працаздольным стане, таму што у Мазыры ўжо зафіксаваны выхад з ладу першага абсталявання, першага блоку абсталявання, таму што там ідзе не пра адзін агрэгат. На нафтане, в прынцыпе, нафтан знаходзіцца на мяжы, і адмыслоўцы ўжо прызнаюць, што пасля заканчэння гэтай крызы у любым разе альбо НПЗ і магістральны трубаправод, гаворка ідзе пра нафтаправод «Дружба, сяброўства», яго прыйдзецца закрываць, прынамсі, хаця б на прафілактыку. Па-нармальнаму, хутчэй за ўсё, будуць праведзены і пэўныя рамонтныя работы. Цяпер глядзім, што адбываецца зараз на навіны апошніх дзён. Ітак, польская транспартная кампанія «Перн» яна адмовілась транспартаваць у Нямецчыну і Польшу нафту, якую падавала Расійская Федэрацыя, нафту, якая змяшчае ў сабе шматкратнае перавышэнне стандартаў для маркі «Уралс» па хлорарганіцы. На пункце перакачкі Адамава застава, гэта ўжо прыёмны пункт Польшы, зафіксавана перавышэнне максімальна дапусцімых паказчыкаў у 30 разоў. Можете сабе уявіць, якая канцэнтрацыя была на ўваходзе ў Беларусь, таму што перад падачай далей Беларусь ўсё ж такі спрабавала ужыць пэўныя меры для того, каб гэтыя шкодныя рэчывы яны не ўплывалі на
стан самого нафтаправоду. Таму канцэнтрацыя ўжо была знижена, и тем не менее на ўваходзе ў Польшу гэта перавышэнне ў 30 разоў. Пра патэнцыйную небяспеку можна прачытаць у тым ліку з афіцыйнага прэс-рэліза палякаў, які гавораць, што перапрацоўка нафты такой якасці з такім зместам хлорарганікі, яна пагражае тэхнагеннай катастрофе, она пагражае просто жывучасці і фактычна працаздольнасці нафтаперапрацоўчых прадпрыемстваў Польшы ды Нямецчыны. Адпаведна, яны прымаць не будуць. Што атрымала, з аднаго боку, так, Беларусь атрымала пэўных саюзнікаў у сваёй спрэчцы з Расійскай Федэрацыяй, а з другого боку, што атрымала Беларусь? З другого боку, яна атрымала тое, што нафта, якая магла быць пракачана праз трубаправод і заменена пасля нармальнай сыравіною, яна засталась у трубаправодзе. Што з ёй рабіць далей, пакуль што невядома, таму што тэарэтычна яе трэба адкачваць і нейкім чынам абясшкоджваць. Калі гаварыць пра Расійскую Федэрацыю, то Расія не ўжывае якіх-небудзь больш-менш маштабных крокаў для таго, каб нівеляваць гэтую праблему. Расейцы па-ранейшаму абяцаюць вырашыць праблему праз пару дзён. Пры гэтым на ўваходзе ў Беларусь якасць сыравіны, якасць нафты не адпавядае стандартам Юралс. Беларусь, допустим, ужо вымушана закупацца альбо нейкім чынам перахопліваць нафту са сховішча, працаваць з іншымі контрагентамі і вазіць яе чыгункай для таго, каб, прынамсі, разбаўляць саму сумесь на ўваходзе на свае НПЗ. Што мы цяпер маем? З чым мы гэта складаем? Гэта мы складаем яшчэ з адной рэччю, а менавіта, што на 2019 год у Рэспубліцы Беларусь прыпадае пік выплат па знешняму доўгу. Прычым у значнай меры доўгу Расійскай Федэрацыі. Менавіта таму Лукашенко спробаваў перакрэдытавацца і не беспаспяхова у России для того, как вернуть каля 700 миллионов долларов и взять 600 подменьшить сотки. Это все-таки вылазить из-под кредитного тиску России, хоть и помалу, але, як бы там ни было, прогресс есть. Что теперь мы маем? А теперь мы маем вельмі цікавую ситуацию, что концерн Белнафтахим и белорусская нафтовая компания, яны уже провалили некалькі экспортных контрактов, им уже погрожают штрафы. То бишь это прямой минус, плюс недоотрымание валюты. И памятаем, что знешні доўг трэба аддаваць, знешнія пазыкі трэба аддаваць у валюце. Ідзем далей. Нафтаперапрацоўчыя заводы, іх трэба спыняць на ремонт, на профілактыку. Спыненне НПЗ гэта таксама вялікія грошы. Дзе іх взяць? Асабліва, калі гаворка ідзе пра ремонт. Таму што тэарэтычна можна гаварыць, што Расія кампенсуе, можна судзіцца з ёю, але пытанне, што міжнародны арбітраж гэта справа не аднаго месяца і, магчыма, нават не года. Таму грошы-то выбіць можна, але яны прыйдуць у наступным годзе. Ідзем далей. Абслугоўванне, ремонт і профілактыка самога нафтаправоду. Гэта таксама дастаткова вялікія грошы. І нарэшце недатрыманне грошай за транзіт. І вось все гэта разам памнажаем на выплаты па знешніх даўгах, і атрымліваецца, што в прынцыпе той сумы, якую адклаў беларускі ўрад, таму што нагадаю, што бюджет мінулого года быў зверстаны і выкананы з прафіцытам амаль 2 мільярда долараў. І вось гэтай сумы в прынцыпе катастрафічна не хапае на пакрыццё ўсіх патрэбаў. На гэтым фоне Расія будзе ціснуць з прапановай альбо набыць заводзік, альбо штосьці яшчэ. І адпаведна першая асноўная задача Александра Лукашэнкі пры паездцы ў Кітай гэта грошы. Часткова не то, што часткова пэўнай меры яна была альбо вырашана, альбо палегчана, таму што ўчора прыйшла навіна, што Кітай надае льготны крэдыт Беларусьбанку ў памеры 100 мільёнаў еўра на патрэбы развіцця беларускай эканомікі. Гэта азначае, в прынцыпе, крэдыт без дакладнай мэтавай акцэнтацыі, і гэтыя грошы у тым ліку могуць быць пазычаны таму ж там Нафтану і Мазырскаму НПЗ тэарэтычна. Але недатрыманне іншых грошай, яно все ж таки, як вам сказаць, яно вісіць. І тут узгадваецца гісторыя з панда-бондамі, таму што Беларусь тэарэтычна атрымала права размяшчаць суверэнныя аблігацыі на кітайскім фондавым рынку, прычым в прынцыпе Беларусі быў нададзены дастаткова вялікі і нармальны крэдытны рэйтынг кітайскімі агенцыямі 2А+. Гэта дазваляе пазычаць калі гаварыць пра 10-гадовыя аблігацыі, пад адсоткавай стаўкі прыблізна ад 4,75 до 6,75. У прынцыпе, гэта не самая вялікая стаўка, але Беларусь хацела бы меней. Беларусь бы хацела даць 4. І для гэтага крэдытны рэйтынг мае быць зусім іншы. Над чым, дарэчы, працуе, у тым ліку, і амбасада Беларусі, працуюць і эканамісты, таму што зараз праходзіць якраз такі
чарговая праверка на дакладней разлікі устойлівасці беларускай эканомікі, пасля чаго будзе зменены рэйтынг кітайскімі агенцамі. Таму вельмі можа быць, што гаворка ішла таксама пра аблігацыі. Цяпер іншае з тактычнага пункту гледжання. Недаўна Лукашенко сустракаўся з Эрдаганам, ён летаў у Турэччыну, дзе адной з тэмаў хутчэй за ўсё было супрацоўніцтва, у тым ліку вайскова-прамысловай сферы. І з іншага боку, другім партнёрам для ВПК Беларусь бачыць і з'яўляецца для Беларусі Кітай. Справа ў тым, што супрацоўніцтва з вайскова-прамысловым комплексам Кітая, а менавіта ў галіне высокадакладнага, тэхналагічна напоўненага абсталявання, но апошні год, скажем так, крышку замарудзілася, таму што Кітай не спяшаецца проста так надаваць свае тэхналогіі. А выкупаць, Беларусь все ж таки вагаецца тут пытанне кошту. Сыходзячы з гэтага, з аднаго боку, Беларусь спрабуе абмяняцца пэўнымі тэхналогіямі з Турэччыны, таму што нас цікавіць у першую чаргу тэхналогіі ракетнай, і з іншага боку, гэта дадатковая магчымасць гандлю з Кітаем. Таму пробуксоўка беларуска-кітайскіх праектаў по ВПК, таму што ёсць, наколькі я разумею, адставанне ад графіка прынамсі 6-8 месяцаў. З аднаго боку, параўнаўча з супрацоўніцтвам з Расіяй гэта не крытычна, таму што з расейцамі, калі рэалізоўвалі сумесна праекты, былі больш затрымкі, але час Беларусь паціскае, таму гэта зусім патрэбна. Наступная тэза гэта знешнепалітычная, таму што не сакрэт, што адносіны Беларусі да Расіі істотным чынам папсаваліся. І Масква працягвае ціснуць, маючы адну з мэтаў, гэта ўваход у беларускую эканоміку, а менавіта ў стратэгічныя галіны. Тут можна прыпісаць і нафтавы гэты крызіс, тут можна прыпісаць і гульню з закрыццём рынкаў, але паралельна гэта мае пэўнае наступства для беларуска-кітайскіх праектаў, таму што цэлы шэраг праектаў, прынамсі 3-4, гэта заводы, якія будаваліся з удзелам кітайскіх грошай або за кітайскія крэдыты, яны не выйшлі на планаваныя аб'ёмы альбо планаваныя параметры прыбытковасці. Некаторыя з іх не выйшлі нават на 0. Чаму? Таму што пастаянная гульня з закрыццём рынкаў, гэты заводы планавалася, што будуць першыя гады развівацца менавіта на расійскім рынку. І тут, як гаворыць у краіне, не так сталося, як гадалася. Адпаведна, трэба прагаварыць у тым ліку лёс гэтых прадпрыемстваў, лёс гэтых праектаў, таму што гэта важна, асабліва калі гэта крэдытныя кошты трэба вяртаць. І нарэшце агульны палітычны ціск Расіі на Беларусь. Справа ў тым, што для Кітая, для кітайскіх інтарэсаў цікава Беларусь, якая адкрытая усім суседзям. Гэта азначае, што з аднаго боку адкрыты расійскі рынок, з другого боку адкрыты украінскі і праз украінскі альбо наўпрост адкрыты еўрапейскі рынок. Кітаю абсалютна не цікава Беларусь, якая ідзе ў фарватары расійскай палітыкі і аўтаматычна альбо не аўтаматычна, але вельмі хутка патрапляе пад тыя ж самыя еўрапейскія ды амерыканскія санкцыі. Гэта закрывае эканоміку, і сэнсу размяшчаць свае вытворчасці, сэнсу размяшчаць свае прадпрыемствы у Беларусі проста няма. І тым больш з'яўляюцца дадатковыя праблемы з выкарыстаннем Беларусі як краіны-транзіцёра для кітайскай прадукцыі. Сыходзячы з гэтага, натуральна, што Лукашенко разлічвае на пэўны ўплыў Кітайскай Народнай Рэспублікі на Крэмль і хоча атрымаць дадатковыя гаранты, што Кітай ўсё ж такі на такой палітычнай сферы ён саюзнік. І яшчэ адна цікавая акалічнасць. Яна тычыцца ўнутрыпалітычных падзеяў у Беларусі. У Беларусі абвешчаны датэрміновыя парламенцкія выбары. Я не выключаю, што пытанне ўнутрыпалітычнай устойлівасці ў самой Беларусі гэта таксама адна з тэмаў абмеркавання ў Кітаі. І калі гэта так, то гэта вельмі цікавы знак альбо вельмі цікавы сігнал і той же сам Маскве і Беларусі. Таму што калі па выніках гэтай размовы будзе хаця б пару словаў з кітайскага боку пра выбарчы працэс альбо пра развіццё палітычнай сістэмы Беларусі, гэта будзе азначаць, што Кітай ўсё ж такі не то што наважыўся, але ён вырашыў адкрыта прадэманстраваць сваю зацікаўленасць у захаванні пэўнага статус-кво альбо ў захаванні, я не люблю гэтае слова стабільнасць, але прынамсі прадказальнасці беларускай палітычнай мадэлі. І калі такое будзе, то гэта істотным чынам будзе абмяжоўваць у тым ліку ўплыў Расіі, таму што Кітай проста фактычна вельмі мякка, вельмі далікатна, ён пакажа, што ён таксама ў гульні. І у адрозненні ад, допустим, Еўрапейскага Саюза альбо Злучаных Штатаў Амерыкі, гэта сіла, якая ўжо прысутна ўнутры Беларусі. Таму, на маю думку, вось гэта асноўна некалькі накірункаў, калі можна так сказаць, размову альбо прагаворкі, альбо абмеркавання
у кулуарах або при виключених камерах, виключених телефонах, виключених камерах, виключених диктофонах там і іншій апаратурі за зачиненими дверима. А для преси, натурально, буде йти говорка про стратегічні накерунки там, в економіці, про інвестиції китайських підприємств. Ну і як уже сьогодні прийшло, про подарунок китайського народу білоруському, а менавіта про магчимасць збудаваць у Беларусі просто так і перадаць удар нашай дзяржаве, там футбольны стадыён і, калі не памыляюся, басейн. Ну, але гэта для легкаверных, гэта для тых, хто чытае выключна афіцыйныя прэс-рэлізы і верыць ім як малітве «Ойче наш». На самой справе трэба крышку включаць мозги. Адным словом, раптоўная поездка Лукашенко в Китай – гэта вельмі цікавая рэч. Ці будзе рэакцыя Китая, мы можем паглядзець. Першае, гэта парад 3 ліпеня, ці будуць якімі там новыя узоры тэхнікі, які створаны з Китаем. Другі званочак або другі прызнак – гэта панда-бонды, суверенная аблігацыя в китайскіх юанях, які будуць выпушчаны. Третий звоночек – это дастаткова хуткі, гэта заява на працягу бліжэйшых, допустим, месяцаў 3 з кітайскага боку, дзе будзе ісціся пра павагу да стабільнасці альбо прадказальнасці беларускай палітычнай сістэмы. Вось, ну, нарэшце, гэта пэўны уваход адной альбо двух кітайскіх корпорацый з такімі дастаткова значнымі, прынамсі тэхналагічнымі інновацыйнымі прадуктамі ці імкненнем такія прадукты вырабляць у Беларусі. Таму некалькі такіх маркераў, па якіх мы просто будзем бачыць, наколькі Кітай уваходзіць у Рэспубліку Беларусь і наколькі Кітай гатовы для таго, каб граць сваю гру на у рэгіёне ўсходняй Европы. Ну і яшчэ адна тэма, якая засталася за палямі, гэта беларуская сельская гаспадарка. Таму што з аднаго боку Александр Лукашенко заявіў не так даўно, што калгасы трэба пакідаць, ну зараз гэта ўжо сельскагаспадарчае адкрытае акцыянернае таварыства, таму што яны выконваюць важную сацыяльную ролю. З другого боку, калі паглядзець папярэднія праграмы, папярэднія ўчынкі, папярэднія дзеянні беларускага кіраўніцтва, то ў прынцыпе у адрозненне ад той ж самай Украіны і іншых дзяржаў, гэта палітыка значна менш сацыяльная, таму што са статуту сельскагаспадарчых прадпрыемстваў знікла нават узгадка пра тое, што сяляне, яны калісьці стваралі гэтыя самыя калгасы, аб'ядноўваючы землю і сродкі вытворчасці, сяляне сталі проста мінарытарнымі акцыянерамі, і частка з гэтых структур, яна в прынцыпе падрыхтаваная для банкрутства і пазнейшага продажу, і як бы там не было, але паводле статыстыкі ўжо больш за 8% сельгаспрадпрыемстваў Беларусі яны альбо належаць замежнікам, альбо там ёсць замежны капітал. Таму фактычна перадпродажная падрыхтоўка скончылась, пытанне толькі ў тым, калі пачнецца масава. Кітай зацікаўлены ў сельгаспрадукцыі, і таму я не выключаю, што з кітайцамі абмяркоўвалі ў якасці альбо іх уваходжання ў Беларусь фізічнае, альбо ў якасці, назовем так, палітычнага сігналу, у тым ліку і такую рэч, як пэўнай актыўнасці у сельскагаспадарчай сферы. Але пра гэта крышку пазней, і гэта тэма іншага значна больш глыбокага аналізу. У мяне пакуль што ўсё. Всяго вам найлепшага, добрага настрою, свеціць сонейка, хутка лета, хутка доўгія выходныя, таму адпачывайце і не губляйце галаву. Всяго вам найлепшага.